Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Сённяшнім маім госцем будзе былы рэдактар тэлеграм-каналаў Нехта Роман Пратасевич. Добрый дзень, Роман. Вітаю. Роман Пратасевич — гэта той чалавек, якога мало таго, што прызналі там ледзь не экстрэмістам і невядома яшчэ кім, але і больш за тое следчы камітэт праз генпракуратуру накіраваў у Польшчу дакументы на экстрадыцыю Романа Пратасевича і Сцяпана Пуцілы, заснавальніка каналаў Нехта. Ну і раскажы мне, Роман, як табе жывецца з гэтым клеймом экстрэміста? Ну, я не ведаю, што тут казаць, хіба таму, што у любым выпадку я не адчуваю ад гэтага нейкіх пагрозаў, ці я не адчуваю нейкай там надта небяспекі, нічога фактычна не змяняецца, я працягваю жыць звычайным жыццём, я працягваю працаваць, я працягваю рабіць важныя для будучыні Беларусі рэчы, і як бы ўвогуле, ну я не ведаю, акрамя хіба жартаў про тое, што я там экстрэміст ці тэрарыст, далей не ідзе, і як я ўжо казаў раней, нават калі мяне прызналі тэрарыстам, то я атрымаў столькі віншаванняў, як не атрымліваў увогуле за ўсё жыццё там на свой дзень народзінаў, напрыклад. Таму як бы, ну, гэта толькі мне як мне здаецца, дадае нейкай папулярнасці. Атрымліваецца, ну я так паўжартам, канешне, але от глядзі, вот ты же жывеш, ты вот працуеш журналістам, там фотографам і гэтак далей, і тут раптам ты экстрэміст, і вот адчуванні якія, ну ўсё, кар'ера склалася, вот ці наадварот, як я буду з гэтым далей жыць? Ну, я лічу тое, што гэта ўвогуле найвышэйшая ўзнагарода, якую можна было атрымаць ад дзяржаўных уладаў. І ўвогуле, ну, як бы ніхто з апанентаў Лукашэнкі дагэтуль, ну, як бы не атрымліваў ўвогуле статус тэрарыста. Вось, таму я лічу, што гэта найвялікшая ўзнагарода, якую толькі можна было атрымаць, а значыцца, што я ўсё роблю правільна і іду правільным шляхам. Але тым не менш все ж таки глядзі, пагроза пэўная ёсць, ну у тым сэнсе, што дакументы на экстрадыцыю даслалі. Калі вот мы размаўлялі з табой мінулы раз, калі вот толькі прызналі вас экстрэмістамі, гэта была адна сітуацыя, а зараз ужо вось пайшло па міжнародных усіх гэтых карыдорах, так бы мовіць, патрабаванне экстрадыцыі. Можа быць, гэта насцярожыла, а раптам ёсць жа ўсё ж такі, як сапраўды заўважыў гэты прадстаўнік следчага камітэта, міжнародныя пагадненні паміж вот пракуратурай Беларусі і пракуратурай Польшчы. І вот у межах этой пагадненняў там жа ўсё ж такі краіны яны прытрымліваюцца міжнародных дамоўленасцяў. Ну, перш за ўсё, мабыць, пачнем з таго, што як бы я не ведаю, гэта ўжо такі сакрэт палішынэля, як кажуць. Я ўжо 5 месяцаў знаходжуся ў Вільнюсе, я ўжо 5 месяцаў жыву і працую ў Вільню, таму як бы яны могуць дасылаць нейкія там дакументы і нейкія там паперкі колькі заўгодна ў Польшчу, але сэнсу ад гэтага не будзе ніякага, гэта першы момант. А другі момант у тым, што ў любым выпадку Еўропа ніколі не будзе выдаваць там ні мяне, ні Сцяпана, бо як бы ўсе разумеюць, што гэта цалкам палітычная справа, і нават з той жа прычыны беларускія ўлады не падаюць нас у Інтэрпол, у міжнародны вышук, а толькі ў міждзяржаўны, які тычыцца, наколькі я разумею, толькі краін СНД. Вось, таму як бы тут я не думаю, што можа ісці гаворка пра тое, каб мяне ці Сцяпана экстрадавалі. Адзінае, што, ну, я не ведаю, але як гэта зрабіць, гэта толькі калі спецслужбы, якія, дарэчы, ведаюць, дзе я знаходжуся, але чамусьці следчы камітэт ўсё адно дасылае дакументы ў іншую краіну. Ну, мне здаецца, адзінае, што можа быць, гэта толькі калі там гэта будзе нейкае там выкраданне там, з мяшком на галаве і гэтак далей.
Але нават калі такое здарыцца, гэта будзе такі міжнародны скандал, што як бы ўлады ніколі на гэта не пойдуць. Ну еще ж таки ёсць два моманта. Ну да, даслалі зараз у Польшу, можа быть разлік ідзе на тое, что краіна Еўросаюза, можа там у іх там по Еўросаюзу гэта ўсё перадаецца, але ну добра, даслалі зараз не туды, куды трэба, альбо можа даслалі туды, куды дзе застаецца жыць да гэтага часу галоўны экстрэміст і тэрарыст Сцепан Пуціла. Потым дашлюць яшчэ дакумент у Літву. Що ж таки ты цалкам выключаеш такую верагоднасць, што Літва там калі там паставіць нейкія жорсткія ўмовы там для захавання нейкіх адносінаў, возьме і выдасць цябе. Я ўпэўнены ў том, што такога не адбудзецца ў прынцыпе, бо ну, гэта будзе па-першае нонсенс, па-іншае як бы ўсе краіны ўжо даўным-даўно зразумелі ўсё пра дзейнічы рэжым у краіне, і я ўпэўнены ў тым, што аніякіх экстрадыцый ці нейкіх праблем не будзе. Можа быть, былі нейкія размовы, я не ведаю, там з прадстаўнікамі там літоўскай той же самай прокуратуры ці яшчэ якім-небудзь, якія, ну ці можа з палітыкамі літоўскімі, якія запэўнілі, што Роман, можаш там пачуваць сябе спакойна, сапраўды мы разумеем усю сітуацыю і чым табе пагражае вяртанне ў Беларусь, таму нічога не бойся. Вот можа былі такія словы падтрымкі ад каго-небудзь, там супакойвання? Я магу дакладна і шчыра казаць, што ў мяне ўвогуле не было ніякіх кантактаў з літоўскімі дзяржаўнымі дзеячамі і наўрад ці будуць, бо як бы, ну, я проста раблю сваю працу і все. Таму ну, мне цяжка пра гэта казаць, бо я не кантактаваў і наўрад ці буду ўвогуле калісьці кантактаваць з прадстаўнікамі там вось Літоўскай рэспублікі. Гэтая сітуацыя, пра якую ты сказаў, якую, можа быть, я не хацеў закранаць, ну але сапраўды яна ну, чыста тэарэтычна існуе. Вось пра гэта варыянт выкрадання. Наколькі ты сур'ёзна ўспрымаеш вось саму гэтую сітуацыю і магчымасць такога? Ну, я не кажу, я не кажу про тое, што я вось успрымаю гэта ўжо як нейкую такую сапраўдную і цалкам рэальную пагрозу, але тым не менш ўсё адно прытрымліваюся нейкіх мераў бяспекі. Ну, я відавочна не буду гэта агучваць, але як бы ўсё адно крыху бяспекі я лічу, што заўсёды патрэбна. І заўсёды патрэбна нейкія, хоць і невялічкія, но меры. Ну, а што гэта зноў кажу, я ўпэўнены ў тым, што ну, наўрад ці такое будзе, бо ну, гэта фактычна будзе адзначаць адкрытае дзейнічанне замежных спецслужбаў на тэрыторыі іншай краіны, і ну, гэта будзе вельмі моцны міжнародны скандал. І як бы я не думаю, што ўвогуле беларускія сілавікі на гэта пойдуць. Ну, што ну, я зараз, як мне здаецца, не з'яўляюся галоўнай пагрозай для беларускага рэжыму, бо зараз пагроза для беларускага рэжыму гэта фактычна ўвесь беларускі народ. Таму як бы ну тым больш я знаходжуся за мяжой і наўрад ці яны паедуць сюды, бо і ўнутры краіны ёсць досыць праблемаў, ёсць досыць пагроз. Ну для рэжыму Лукашэнкі маю на ўвазе. Ведаеш, калі б мы размаўлялі з табой на гэтую і абмяркоўвалі вось гэтую тэму да таго, як Макар выклаў у сеціва гэты запіс размоваў пра тое, што ну вот нібыта рыхтаваліся замахі, забойствы апанентаў рэжыма за мяжой, я б таксама вось пагадзіўся і сказаў бы, ну да, конечно, гэта немагчыма ніколі, бо ну не пойдуць яны на гэта. Але пасля ось публікацыі гэтага запісу, пасля таго, як відаць, былі планы, што мы паедзем там у Нямецчыну і нешта зробім там з Алкаевым, да прыкладу, ну то тут таксама как бы не выключаецца такі варыянт. Я думаю, што ўсё ж такі наўрад ці. Канешне, ну то бок можа здарыцца ўсё што заўгодна, але зноў жа я не лічу тое, што я дагэтуль з'яўляюся найгалоўнай пагрозай для рэжыму. Згодны. Скажи, кай ласка, давай вернемся, можа быць, да самого вот этого факта. Чаму ты лічыш, што
былі абраныя вось вы со Степаном і так учапіліся, што до гэтага часу не даюць вось спакою там следчаму камітэту, іншым сілавым органам, што нават вот пастаянна зараз прыгадваюць вас як галоўных, можна сказаць, экстрэмістаў, і што вот будзем дамагацца, што ўсё ж таки давалі інфармацыю, такі стаў самы папулярны тэлеграм-канал і гэтак далей, але няўжо такая вялікая пагроза ад вас сыходзіла? Вот як ты сам успрымаеш? Я лічу, што так, бо фактычна улады ўвогуле былі не гатовыя да таго, што можа з'явіцца настолькі моцны медыаінструмент і настолькі моцнае медыа, якое мае сапраўды мільёны чытачоў, якое можа сапраўды распавядаць пра рэчы, пра якія нават шмат якія незалежныя СМІ, якія знаходзяцца ў Беларусі, проста не могуць сказаць. Вось, і як бы ўсё, і больш за тое, я думаю, што як мы ўжо зараз бачым, аказалася так, што сапраўды нейкія маладыя хлопцы, зрабіўшы моцнае буйное медыа, могуць сапраўды крыху падштурхнуць рэжым да поўнага краху. І гэты працэс быў распачаты менавіта з-за гэтага. Я лічу, што дагэтуль улады лічаць, што мы са Степанам з'яўляемся такой моцнай пагрозай. Зразумела, гледзячы па тым, як пераследуюцца зараз там адміны звычайных дваравых ці раённых тэлеграм-каналаў, чатаў, то, безумоўна, ўлада надае вялікую увагу менавіта гэтаму накірунку, спроба задушыць усю магчымыя каналы інфармавання. Але вот быў такі пік папулярнасці, пік уплыву каналаў Нехта на Беларусь, на беларусаў, на працэсы ў Беларусі. Ці не падаецца табе, што вот гэты пік мінуў і ўвогуле зараз ужо не такая вялікая ўвага і не такі вялікі ўплыў, як было некалькі месяцаў таму? Па-першае, я думаю, што варта адзначыць той факт, што ўвогуле, калі канал быў найбольш уплывовым у беларускім сеці, у беларускім інтэрнэце, то гэта быў і пік такіх сапраўдных падзей. І гэта нармальна. І тое ж самае зараз, нават калі казаць там пра пазнавальнасць, уплывовасць і гэтак далей, то зараз фактычна ўсе, і не толькі прычым тэлеграм-каналы, бо нават калі адкрыць афіцыйную статыстыку беларускіх тэлеграм-каналаў, то мы бачым амаль ва ўсіх, што ідзе спад. І гэта нармальна. Тое ж самае адбываецца ў звычайных СМІ, калі, вядома, што калі адбываюцца нейкія сур'ёзныя падзеі, то колькасць праглядаў у медыа, я не ведаю нават як пра гэта казаць, яна вылятае вельмі моцна ўверх. Тое ж самае адбываецца з тэлеграм-каналамі. Проста у тэлеграме гэта адлюстроўваецца сапраўды ў колькасці падпісантаў. І я ўпэўнены ў тым, што калі пачнуцца вясновыя падзеі, зноў будзе такі моцны ўздым на медыарынку, зноўку жа будуць людзі цікавіцца, прычым цікавіцца не толькі з Беларусі, но і з-за мяжы, і гэта цалкам нармальны працэс. І калі падзеі ўжо не такія яркія, калі падзеі ўжо не такія жорсткія, то вядома, што цікавостка да гэтага падае. Калі зноўку, я ўпэўнены тым, што пачнецца беларуская вясна і людзі зноўку вярнуцца на вуліцы, зноўку будуць супрацьстаянні, але я спадзяюся, што ўсё ж такі без крыві і такой жорсткасці амапу, то ўсё будзе вяртацца на свае месцы. Роман Некст піша, гэта ўсё, маецца на ўвазе запыт ад следчага камітэта праз генпракуратуру польскаму боку, гэта ўсё паказуха для застрашвання іншых грамадзянаў унутры Беларусі. А Юлія Востракапытная пытаецца ў цябе, Роман, ты ўжо ведаеш, як уплывовая персона са сваім меркаваннем, цікавяцца людзі тваім меркаваннем. Як ты лічыш, дакладней, ці верыш ты да гэтага часу у тым, што рэжым падзе? Відавочна, больш за тое, я думаю, што гэта здарыцца не пазней за чэрвень ці ліпень. Адкуль такія вангаўскія прадказанні? Гэта мае прагнозы. Гэта мае прагнозы, заходзячы з таго, што
што я ведаю, як я бачу сітуацыю з пункту свайго гледжання і ўсё, але ну вядома, што гэта толькі прагноз, але я спадзяюся, што ён такі адбудзецца. Вот, а у тым, што тычыцца запалохвання, ну я не ведаю, мне здаецца, што зараз все людзі, якія прымаюць актыўны ўдзел у звяржэнні рэжыму і ўсе людзі, якія прымаюць актыўны ўдзел у пратэстах, гэта якраз што смелыя людзі. І ну, наўрад ці іх можна будзе запалохаць. І такіх прымераў досыць шмат. І мы бачым гэта нават па колькасці палітзняволеных. Таму як бы ну запугаць не, і ўвогуле ўсе такія дзеянні дзяржавы яны працуюць толькі на піяр, прычым нават тады, калі ты сам гэтага ўжо не чакаеш. Так прачынаешся, зноўку пра цябе ўсе кажуць. І ты такі, ну ё-маё, ну колькі можна ўжо скончваецца. Ну вот с аднаго боку глядзім, наши зараз слухачы, гледачы каментуюць і пішуць. Валерый Рудько піша: Пратасевіча і Пуцілаў могуць ліквідаваць, падстроіць ім нейкі несчастны выпадак. Ну, не дай бог, конечно. Тайп Дима піша, што, нагадвае, ёсць такі артыкул 19 адмова ў аказанні прававой дапамогі. Вось прававая дапамога не аказваецца, калі аказанне можа пагражаць суверэнітэту альбо бяспецы дзяржавы, альбо супярэчыць асноўным прынцыпам дзеючага заканадаўства вызываючай краіны. Ну, такім чынам, да, сапраўды, на поўным падставах любы там польскі ці літоўскі бок могуць адмовіць беларускаму боку, калі будуць казаць, што не вераць у тым, дакладней, мы бачым, што вяртанне ў Беларусь таго самага Пратасевіча нясе пагрозу для яго жыцця. Так. Прычым, выбачай, я пераб'ю, да. Прычым прямую пагрозу, бо як вядома, я ўнесены ў ліст асобаў, якія прычасныя да тэрарызму, і таму гэта ўвогуле можа быць выключная мера, то бок расстрэл. І я думаю, што тут ніякіх пытанняў ні ў кога не ўзнікне. Вось, дарэчы, нарэшце Энді Джонсон задае табе пытанне самае важнае на дадзены момант. Ты толькі што агучыў прагноз, калі падзе рэжым, і вось ён пытаецца: Роман, колькі табе заплацілі за гэты прагноз? Ніколькі. Ну, я не ведаю. Можа пажартаваць як-небудзь, але ну... Давай, жартуй, дадзім. Я кажу толькі пра тое, што я думаю, я кажу пра сваё асабістае меркаванне. Прагнозы могуць быць розныя, але перадспасылак для гэтага досыць шмат. Ну, бач, калі б ты сказаў, што вот кожны раз, калі я агучваю такі прагноз, мне там капае на картку, там, я не ведаю, там 300 евро, бач, цэлы магчымасць было і для БТ, і для ОНТ, і для там розных тэлеграм-сліўных каналаў зрабіць матэрыялы, папіярыць цябе такім чынам. Я першы раз гэта агучваю, таму яшчэ паглядзім. Колькі капне, да? Ну. Роман, калі мы з табой некалькі месяцаў таму размаўлялі, ты ўжо на той момант разышоўся са Сцепанам, рознымі пайшлі вы далей дарогамі, і ты казаў пра тое, што у хуткім часе вы пачуеце, я тут замучу свой новы асобны, але таксама такі годны праект. Можна ўжо нешта казаць, чакаць? Ну, я думаю, што цягам, хутчэй за ўсё, гэтага тыдня я ўжо распавяду пра тое, як і якім чынам я вяртаюся ў Тэлеграм. Вось, а ў тым, што тычыцца там нейкага ўласнага асабістага праекту, гэта цікавы момант, бо ўсе пра гэта пытаюцца, але насамрэч я ніколі пра гэта не казаў. Я казаў пра тое, што ў мяне ёсць свае думкі, ёсць свае погляды, але як там будзе з новым праектам, мы паглядзім. Ну, але я думаю, што усім тым, хто цікавіцца такой вось сапраўднай сучаснай журналістыкай, всім тым, хто сочыць за тым, што я раблю, будзе цікава, бо на гэтым тыдні я ўжо фактычна зраблю такую заяву, над чым я буду працаваць цяпер. Ну вось, да, это фактычна быў... І зноў уже менавіта ў Тэлеграме. Да, это быў фактычна адказ на пытанне, якое вось ты пачаў адказваць, і яно прыйшло, пыталіся, когда вы запусціце канал, в Телеграме запусціце свой канал.
і удакладнення пытання Роману, каб не подумали, что это пытанне мне. Ну вот Роман ужо адказаў на гэтае пытанне. Тым не менш, Роман, 5 месяцаў ты знаходишься у іншай краіне, і можна задаваць пытанне, а чым ты вот гэтыя 5 месяцаў займаўся? Ну, я могу сказаць так, што я займаўся насамрэч таксама досыць вялікай працай. Іншая рэч у тым, што гэтая праца проста не публічная, і зараз мне не патрэбна там вось нейкі піар ці там нейкія эфіры, нейкія інтэрв'ю дзеля таго, каб лепш рабіць сваю працу і каб перш за ўсё распавядаць пра Беларусь, бо як бы пра сітуацыю ў Беларусі ўжо даўным-даўно ведае фактычна ўвесь свет. Вось, я могу казаць, што я займаўся у прынцыпе журналісцкай працай і палітычнай працай, і я працягваю гэтым займацца, і я буду працягваць гэтым займацца нават вось пасля таго, як я ўжо афіцыйна, калі так можна казаць, распавяду пра тое, чым я буду займацца ў Тэлеграме. Дарэчы, Роман, ты узгадаў пра тое, што увесь свет ведае пра Беларусі, тое, што адбываецца ў Беларусі. Тым не менш, апошнім часам я перыядычна чую, што, ну, асабліва пасля таго, як пачаліся, там, скажем, пратэсты ў Расіі, што вот ад Беларусі свет крыху ўжо вочы свае адводзіць, не так ужо пільна сочыць за гэтымі падзеямі, што беларускімі, ну і падзеі ў самой Беларусі яны крыху сцішыліся. Ці сапраўды гэта так? Вот, ці ёсць нейкая увага, ці зменшылася увага, і ці патрэбна нешта дадаткова рабіць, каб, вот як любіў казаць у свой час Лебедька, вяртаць Беларусь у асноўную павестку дня сусветную? Ну, перш за ўсё, трэба заўсёды рабіць настолькі шмат, наколькі гэта ўвогуле магчыма. І я лічу, што гэта можа тычыцца ўсяго, асабліва сітуацыю ў Беларусі. Другі момант ён у тым, што відавочна, што можа Беларусь крыху і сышла зараз з найбуйнейшых мировых медыа, але зноўку жа яна не сышла цалкам, яна ўвесь час з'яўляецца у асобных навінах. І варта разумець, што, ну, як бы так працуюць медыа, што заўсёды, калі там адна і тая ж тэма будзе там 3-4-5 месяцаў, то дае, ну, папросту будуць губляць інтарэс. Гэтак жа сама можна успомніць, што як бы ў Сірыі дагэтуль ідзе вайна. Але, ну, ці з'яўляецца Сірыя зараз зноўку на першых паласах газетаў, у першых нумарах тэлеэфіраў і гэтак далей? Не. І як бы, ну, можа не зусім карэктнае параўнанне, але тым не менш. Гэта проста яскравы прыклад. І другі момант тым, што вось учора літаральна быў міжнародны дзень салідарнасці з Беларусю, і я думаю, што ўсе пабачылі, што шмат у якіх краінах свету Беларусь падтрымліваюць, прычым падтрымліваюць не толькі там дыяспоры, якія там жывуць, але і палітыкі, прычым буйныя палітыкі. І мы ўсе учора здолелі пабачыць тое, што пра Беларусь ніхто не забывае і не збіраецца забываць ва ўсялякім выпадку да таго часу, пакуль ўсё ж такі дэмакратыя не будзе панаваць над нашай краінай. Ну вось, табе, па-першае, дзякуюць за твой прагноз, пішуць: дзякуй, Роман, нават Чалы і Шрайбман перасталі прагназаваць, а вось ад цябе прагноз пачулі. Ну, такім чынам ты ўжо, можна сказаць, быў пастаўлены ў адзін шэраг з Чалам і Шрайбманам як магчымы палітолаг і аўтар прагнозаў. Ну, так, як прыемна слухаць маладога парня, які валодае роднай мовай. Рэспект Роману. Дарэчы, там вышэй пыталіся, таксама адзначалі тваю мову. Ну што дзіўнага, Роман сапраўды добра валодае беларускай мовай, недарэмна ў свой час ён працаваў на Еўрарадыё. Тым не менш, ставяць папрок таму, што авось тэлеграм-каналы нехта, і там вот все яны, там па-расейску. Ўсё ж такі, як ты думаеш, ці правільна было выключна па-расейску весці гэтыя каналы? Ну, калі казаць пра той час, я не магу казаць пра тое, што зараз адбываецца ў нехта, бо я як бы ўжо даўно не маю дачынення да гэтага праекту, і, ну, калі шчыра, не надта жадаю аб гэтым шмат размаўляць. Але у тым, што датычыцца ўсё ж такі ўжывання беларускай мовы, тут пытанне аўдыторыі.
Ёсць беларускамоўныя каналы, гэта вось, да прыкладу, тэлеграм-каналы Еўрарадыё, і Радыё Свабода, і Белсат, і Наша Ніва, і так далей. Плюс у некаторых тэлеграм-каналах, вось, кшталту там Беларусь галоўнага мозга, Мая краіна беларусіх і так далей, час ад часу ўжываецца беларуская мова. Але тут варта разумець, што таксама тут гуляе медыарынак, бо вельмі шмат падпісантаў і чытачоў тэлеграм-каналаў прыйшло менавіта з іншых краін, напрыклад, з Расіі. І наколькі я ведаю, у некаторых каналах там колькасць людзей з іншых краінаў складае там ледзь не трэць. Ну, я кажу зараз не пра нехта, я кажу зараз увогуле. І таму відавочна, што трэба выкарыстоўваць рускую мову, тым больш нават міжнародныя журналісты, якія ўвогуле не валодаюць там беларускай ці рускай мовай, яны ўсё адно гэта чытаюць і там перакладаюць неяк на ангельскую і так далей. Такіх прыкладаў таксама досыць шмат. Але зноўку жа тут варта казаць пра тое, што беларускамоўных тэлеграм-каналаў хапае. Можа, яны не такія папулярныя, як цалкам рускамоўныя каналы, але тым не менш яны існуюць, і тым не менш яны таксама якасна працуюць з інфармацыяй. І кожны можа выбіраць сабе тое, што яму больш падабаецца чытаць. Вось. А так ва ўсіх іншых тэлеграм-каналах, ну, можа, апроч нехты, час ад часу з'яўляюцца беларускамоўныя пасты, і я лічу, што гэта нармальна, бо можна валодаць і добра валодаць беларускай мовай, можна шмат пра яе казаць, можна спрабаваць яе папулярызаваць неяк, але ўсё адно большая частка людзей, большая частка аўдыторыі застаецца рускамоўнай, і большая частка аўдыторыі проста прасцей чытаць па-расейску. Ось, хоць іногда мне здаецца, хоць часам мне і здаецца, што і нават скажу больш, я спадзяюся, што з часам все ж таки ў Беларусі будзе адна дзяржаўная мова. Дарэчы, вось раюць табе папрасіць абароны ва ўладаў Літвы, ці ўвогуле можа быць там палітычнага нейкага прытулку папрасіць. Не думаў неяк вось статус свой афіцыйным зрабіць у такім сэнсе? Все, што магу казаць, у мяне як бы ўсё ў парадке, і тыя працэсы, якія варта запускаць, каб быць у бяспецы, я давно запусціў, так што все пад кантролем, все окей. Чэслаў Тубелевіч, дзякуй вам, хлопцы, за вашу працу. Прагноз выдатны, пажывем, пабачым. Але так, зараз пачытаю, тут крыху вышэй было яшчэ адзін. Вот Паша Сакалоў, ужо раз ты ўжо стаў у адну шэрэнгу з Чалам і Шрайбманам, так што пытаюцца тваё меркаванне, які далейшы сцэнар развіцця падзей у Беларусі, сыходзячы з агучанага табой прагноза? Насамрэч сцэнараў можа быць некалькі, і ёсць проста рэчы, якія могуць адбыцца цалкам знянацку. Вось увогуле знянацку, і ніхто нават пра гэта ніхто нават не здагадаецца, што так увогуле магло адбыцца. Таму тут, безумоўна, варта сачыць за падзеямі, але зноўку жа, я думаю, што ні ў каго няма ніякіх сумненняў у тым, што ўсё ж такі вось зараз настане вясна, і гэта вясна будзе не толькі прыродная, але і як бы пратэсная, і ўсё зноўку адрадзіцца, і я думаю, што ўсё можа вярнуцца і нават павярнуцца з больш вялікім размахам, чым гэта было раней. Сцэнараў можа быць некалькі. Я дагэтуль не выключаю таго, што можа быць нейкі сілавы сцэнар, я дагэтуль не выключаю таго, што могуць пайсці працэсы, калі будуць ужо такія сапраўды паглыбленыя інтэграцыйныя працэсы, што выклікае яшчэ больш пратэстаў, што выклікае незадавальненне нават у номенклатуры, якая засталася пры Лукашэнкі. Я не ведаю, што яшчэ можа быць. Ну, там эканамічны стан можа быць вельмі дрэнны, і просто, вось, можа быць такое, што пратэсты будуць ужо там такіх памераў, што Лукашенко просто сядзе на там чарговы самалёт Гуцэрыева і зляціць у Эміраты, а мы бачым, што гэтыя самалёты час ад часу ўжо туды лятаюць, прычым часам нават пустыя, так што пытанне ў тым, што што ж тады ў гэтых самалётах. І гэта ўжо можа таксама намякаць на тое, што Лукашенко няхай часткова, але ўсё адно рыхтуецца да нейкага свайго пабегу.
Роман, тут пишут такую лыжку дёгця табе, як відаць, былому хай сабе рэдактару канала ў нехта, але я думаю, што можа быць з пункту гледжання тваёй далейшай працы. То есть вот як ты будзеш дзейнічаць з улікам гэтага ці не. Я цытую: нехта не блюрыў твары на відэа, ад гэтага было пацярпела шмат людзей, бо іх здолелі ідэнтыфікаваць. Як ты лічыш, ці сапраўды гэта памылка, і вось калі ты распачнеш свой праект, тэлеграм-канал, ці будзеш ты улічваць гэты факт? Перш за ўсё варта сказаць так, я чуў досыць шмат прэтэнзій на гэты конт, але па-першае, транслявалі падзею ў Беларусі ўсе. І транслявалі падзею Беларусі не толькі нехта. Па-другое, зараз вулічныя камеры і ўвогуле сістэмы відэафіксацыі, яны паўсюль, яны па ўсім горадзе. І, напрыклад, зараз людзей гэтак жа сама ловяць, але ловяць проста з-за таго, што напрыклад, па ўсёй сталіцы стаіць такая вялікая сістэма відэаназірання з апазнаваннем твараў. І як бы там ні было, людзі часцей за ўсё, якія былі найбольш актыўныя, яны свяціліся не толькі вось, напрыклад, на відэа, якія змяшчаў нехта, але яны свяціліся і ў міжнародных навінах, яны свяціліся там на фотарэпартажах, прычым часам ввогуле буйным планам. Дык што, давайце, напрыклад, тады будзем казаць, што вось це фатографы, якія працуюць на пратэстах, таксама мусяць заблюрываць твары там тысяч людзей у кадры. Наўрад ці гэта атрымаецца. І больш за тое, я лічу, што так, сапраўды, калі гэта нейкія партызанскія рэчы, калі там, я не ведаю, там 20 чалавек там нешта зарабілі, ці там, я не ведаю, да прыкладу, там 5 чалавек там спалілі нейкую машыну ментовскую, гэта адна справа. А калі гэта ідзе пратэст там на 100 000 чалавек, і як бы гэта здымаюць усе, і людзі самі, прычым змяшчаюць у гэта сацыяльных сетках, і гэта здымаюць і безліч журналістаў, і гэтак далей, то як бы твар у любым выпадку не атрымаецца схаваць. Больш за тое, каб хаваць твар, не трэба так шмат там апрануць нейкую кепку і асабліва медыцынскую маску, бо як быў ковід, так ён нікуды і не дзеўся. І мы, я маю на ўвазе тэлеграм-каналы, заўсёды казалі людзям пра тое, што насіце маскі хаця б. Вас так, па-першае, будзе нашмат цяжэй ідэнтыфікаваць, а па-другое, ўсё ж такі ковід. І таксама трэба прытрымлівацца хоць нейкіх мераў бяспекі. І таму, зноўку ж, сказаць, што там на відэа, дзе там некалькі тысяч людзей стаяць, і іх здымаюць не толькі тыя людзі, якія потым дасылаюць гэта ў тэлеграм-канал, іх здымаюць шматлікія журналісты, іх здымаюць шматлікія ціхары. І ўсе мы добра ведаем, што заўсёды ў любым натоўпе будуць ціхары, якія будуць дэталёва здымаць іншых людзей. І пры гэтым для іншых людзей ціхар не будзе здавацца там, ціхаром. Бо, як мы бачым, зараз уже было досыць шмат інцыдэнтаў, нават калі проста знутры натоўпу людзей хапалі. Таму я разумею гэтую прэтэнзію, але давайце тады казаць усім журналістам, усім фатографам, забараняць увогуле ўсім здымаць, нават тым людзям, якія непасрэдна ўдзельнічаюць у пратэстах. То бок, толькі калі так. І таму, я разумею гэтую прэтэнзію, але, на жаль, з гэтым нічога нельга зрабіць, прынамсі зараз. Добра, Роман, давай на заканчэнне вернемся да асноўнай і першапачатковай тэмы нашай размовы. Гэта запыт ад следчага камітэта ў адпаведныя органы Польшчы аб вашай з Пуцілым экстрадыцыі. Ты сказаў свой прагноз, колькі тут яшчэ што пратрымаецца, калі ўсё зменіцца. Твой прагноз аптымістычны, некалькі месяцаў і ўсё зменіцца. Адпаведна, праз некалькі месяцаў, калі ўсё зменіцца паводле твайго прагнозу, ты будзеш мець магчымасць спакойна вярнуцца на радзіму. Але ёсць і іншыя прагнозы. Той же самы палітолог Андрэй Егораў прагназуе, што год, а то можа і 2 пратрымаецца яшчэ гэты рэжым. Вот як ты успрымаеш такую верагоднасць, што год, а то можа і болей не будзе магчымасці вярнуцца на радзіму?
Ну, перш за ўсё, варта казаць, што асабіста я не веру ў тое, што рэжым можа пратрымацца яшчэ хаця б год, і зноўку жа тут як бы і эканамічнае пытанне, і палітычнае пытанне, што не можа кіраваць дзяржавай чалавек, у якога ўвогуле няма аніякага ўзроўню падтрымкі. Як бы, то бок там рэальны ўзровень падтрымкі Лукашэнкі, максімум, чаго ён можа дасягаць, гэта 15%. І гэтая лічба не шмат-то расце. Нават з часу выбараў, нават нягледзячы на ўсё тое, як працуе прапаганда, што ўвогуле яна там кожны дзень нешта робіць, і беларускія дзяржаўныя прапагандысты сапраўды, я не ведаю, яны хіба працуюць там 24/7, але зноўку жа гэта не надта атрымліваецца. Вось, і эканамічныя пытанні зноўку жа, бо падтрымкі чакаць ужо неадкуль, і Расія наўрад ці будзе падтрымліваць буйнымі грашыма рэжым, і мы гэта таксама бачым. Вось, таму як бы я не веру ў тое, што гэта будзе там 2 гады ці нават год. Гэта першы момант. Што тычыцца вяртання дадому, то відавочна, што я гэтага чакаю. Конечно, асабіста для мяне яшчэ вялікае пытанне, чым я буду менавіта займацца, калі ўжо вярнуся дадому, бо як бы, калі шчыра, я часам сам задаю сабе пытанне, хто я зараз, ці то журналіст, ці то палітык, ці то нешта вось пасярэдзіне. І паглядзім, конечно, час пакажа, але ў любым выпадку, я думаю, я, як і тысячы беларусаў, якія з'ехалі за апошнія месяцы, вельмі жадаюць вярнуцца дадому, вельмі жадаюць жыць і, што самае важнае, будаваць новую краіну, нягледзячы на ўсе цяжкасці, якія абавязкова будуць узнікаць, асабліва пасля 26 год правальнага кіравання краінай. Ну што ж, дзякуй вялікі, поспехаў табе. Спадзяюся, сапраўды ўсё гэта з экстрадыцыяй не болей, чым спроба запалохаць, але вось тут сапраўды дзіўны такі паварот, цікавы дакладней паварот, наконт таго, што хутка мы гучна Пратасевіч пра сябе заявіць як палітык. Вот это будзе для мяне такі шок-кантэнт, як называецца. Для мяне таксама. Дзякуй вялікі. Роман Пратасевіч, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.